Добрый день, поважаныя падпісанты. Я знаходжуся на могілках у вёсцы Пральнікі. І вось тут я штосьці вам хочу паказаць, і можа вы мне потым штосьці напішаце на гэты конт. Вось вельмі шмат тут людзей пахавана з прозвішчам Гуд. Тут таксама ёсць недалёка вёсачка Гуды, што падкрэслівае тое, што некалі нашы людзі сапраўды мелі назву Гуды, і гэта прывязана тапонімамі. А вось ёсць такі помнік цікавы. Вось вечная слава паўшым у баях 39-41 Янушкевічы, Уладзімір і Лявон Фёдоровічы. Жылі 20-24 гады. Цікава, за каго змагаліся і ад чыіх рук загінулі гэтыя дзецюкі. Калі ласка, напішыце, хто ведае пра гэта. Да новых сустрэч!